Прывітанне, даражэнькія, з вами я, Зміцер, і 15-я частка жыцця раззброенага чалавека Сергея Пісецкага. Мне вельмі спадабаўся адзін камент, што я гукаў пастаронніх не зачапіў сваім мікрафонам, пагэтаму я хутчэй вырашыў начытаць чарговую частку. Не забывайте ставіць падабайкі, пісаць каменты і расшарваць дадзены ролик. Ну, поехали. Вечар быў цёмны. Як прайшоў 7 кіламетраў, затрымаўся ў поле каля чыгункі. Зняў з сябе сялянскую вопратку і выняў з торбы вайсковы мундзір, порткі і спартовую кэпі. Перапрануўся і зачасаў валасы назад. Сялянскую адзежу я схаваў зарасніку на ўскрайку лесу, пасля падзёр пасведчанне асобы на прозвішча Лявінскага і ліст з Лондону. Шматкі паперы закапаў у зямлі. Вось жа я знішчыў усё, што было звязана з асобаю селяніна з Новага Сяла. Мае сапраўдныя дакументы былі ў кішэні вайсковай блюзы. Найбольш клопатаў стваралі грошы. Я не хацеў цягаць торбу, але выявілася, што інакш цяжка размясціць пры сабе нават частку банкнотаў. Тады расклаў па кішэнях толькі 1 мільён у банкнотах па 5000, пасля распароў торбу і рэшту грошай старанна спакаваў у палатно, робячы зручны пакунак. Седзячы каля чыгуначнай каляі, я паеў, а рэшту ежы кінуў у роў. Закурыў цыгарэту і доўга адпачываў. Увесь час я думаў пра Сабаду. Што з ім сталася? Не можа быць, каб кінуў мяне, не маючы на гэта паважнай прычыны. Пасля працяглага адпачынку я пайшоў далей. Вочы прызвычаіліся да цемры, і я арыентаваўся ў прасторы на большай адлегласці. Ад шыбкага руху мне было цёпла. Некалькі разоў заўважаў людзей, што ішлі чыгункаю, тады я сыходзіў у бок. Позна ўвечары пачаў цірусіць дробны дождж. Я паскорыў крок. Калі прайшоў каля 25 кіламетраў, я ўбачыў святло. Была гэта станцыя Бастуны. Пайшоў далей. Здалёк пачуўся свіст лакаматыву. Я пайшоў яшчэ хутчэй, амаль бегам. Калі быў недалёк ад станцыі, падышоў таварны цягнік. Прапусціў лакаматыў і доўгі ланцуг вагонаў. А калі цягнік затрымаўся, я пачаў шукаць зручнае месца, каб з'ехаць у Вільню зайцам. Найперш я аглядаў тармазныя будкі ў вагонах, бо дождж цярусіў, і я не хацеў ехаць на адкрытай платформе ці на даху. Дверцы 2 тармазных будак былі зачыненыя, і толькі ў 3-й мне пашчасціла іх адчыніць. Здзівіўся, убачыўшы ў сярэдзіне 2 мужчынаў. У першы момант яны хацелі выйсці праз дзверы з іншага боку, але хутка зарыентаваліся, што я таксама шукаю месца для паездкі. Былі гэта жаўнеры, якія вярталіся з адпачынку і спазніліся ў ледзе на пасажырскі цягнік. Цягнік доўга стаяў на станцыі, нарэшце рушыў далей. Праз выбітае акенца ў будку ліў дождж, было холадна. Я размаўляў з жаўнерамі. Яны скардзіліся на галечу дома. У іх не было чаго курыць. Я выняў з пачка апошнюю цыгарету, і мы выкурылі яе на 3. На вакзале ў Бенеконях я купіў у буфеце 3 пачкі папіросаў і 3 шакалядкі. Вярнуўся ў тармазную будку і даў жаўнерам па пачку цыгарэт і па плітцы шакаляду. Ноч здавалася мне вельмі доўгай. Асабліва апрыклілі нам доўгія прастоі на станцыях. Час ад часу я вылазіў з тармазной будкі і бегаў па пероне, каб сагрэцца. Пад ранак мы прыехалі ў Вільню. Цягнік спыніўся здалёк ад вакзалу на адной з бакавых каляін. Мы выйшлі з тармазной будкі і знайшлі пераход на вуліцу. Адтуль пайшлі на вакзал. Я запрасіў жаўнераў на каву. А па сняданні, калі мы выйшлі на пляц перад вакзалам, я даў ім па 20 000 марак на шчасце. Яны былі здзіўлены маёй шчодрасцю, але з радасцю ўзялі грошы. Пасля я накіраваўся да свайго жытла ў пані Жубжынскай. Паціху адчыніў парадныя дзверы і пайшоў сходамі ўверх. Я хацеў, каб ніхто не бачыў мяне ў жаўнерскай форме і з пакункам у руках. У бібліятэцы я зачыніў за сабою дзверы на ключ і выняў яго з замка. Старанна памыўся і пагаліўся. Змяніў бялізну і адзежу. Пакунак грошай, у якім былі 2 мільёны марак, я схаваў у торбу.
Пасля лёг на ложак і моцна заснуў. Прачнуўся апоўдні, не адчуваў непакой з нагоды знікнення Сабады. Я дапускаў, што ён быў з нейкай прычыны арыштаваны, бо інакш, відаць, не кінуў бы мяне без папярэджання. У гэтым выпадку пакой Жабжынскай быў небяспечным, бо Сабада ведаў, дзе я жыву. У нас быў план, што Сабада можа згубіць мяне з вачэй ці пакінуць, калі на яго звернуць увагу. У гэткім выпадку павінен быў ехаць у Вільню і напісаць мне ліст з пазначэннем места і часу сустрэчы. Ліст, такі ён павінен быў адразу па прыездзе ўсунуць у шчыліну пад дзвярыма майго пакою. Але ліста не было. Акрамя таго, мы дамовіліся, што ў выпадку страты кантакту між сабою спаткаемся ў зялёнага страла, у більярднай зале, між 3 і 4 гадзінамі наступнага дня. Таму я вырашыў пайсці туды сёння. Я спакаваў у паперу пакункі з 2 мільёнамі марак і намагаўся, каб ён выглядаў сціпла, як звычайны пакунак. Зверху моцна абвязаў яго шнурком. Свае грошы, усяго 1 мільён у 5000-ных банкнотах, здолеў зручна распіхаць па кішэнях. Я прыбраў пакой, пасля выйшаў з бібліятэкі. Пастараўся зрабіць так, каб майго сыходу ніхто таксама не заўважыў. Я падаўся ў новае жытло. На 3 гадзіне пайшоў у цукерню. Я чакаў там Сабаду да 4, але ён не прыйшоў. Гэта мяне зусім зарыентавала. Сабада часта сюды прыходзіў, бо быў аматарам таннай гульні ў більярд. А ў цяперашняй сітуацыі ён абавязаны быў прыйсці. Я спытаў пра яго маркёра, які ведаў нас як сталых гасцей, але і ён Сабады не бачыў. Я вырашыў пайсці да Якуба, хаця мы дамовіліся раней, што без папярэджання не будзем адведваць яго. Не баяўся туды ісці, але лічыў, што цяпер мушу гэта зрабіць, хоць бы таму, каб паведаміць нашаму супольніку пра знікненне Сабады. Акрамя таго, трэба было развязаць справу з грашыма. Я не адразу ўвайшоў у двор, але пэўны час назіраў за будынкам, брамай, галоўным уваходам. Не заўважыў нічога падазронага. Наблізіўся да бакавога ўваходу да камяніцы і ціхенька пайшоў сходамі ўверх. Я не спаткаў па дарозе нікога, затрымаўся насупраць вузкіх дзвярэй, дзе жыў Якуб. Нейкі час прыслухоўваўся, але ўсярэдзіне было ціха. Тады пазваніў умоўленым спосабам, так як званіў заўсёды Сабада. Раз доўга, раз коратка і раз доўга. Ніхто не адчыніў дзверы. Паўтарыў такі званок некалькі разоў, безвынікова. Я паціху падаўся сходамі ўніз, пасля выйшаў на вуліцу і стаў разважаць, што рабіць. В нейкі момант прыпомніў пра цырульніка, брата Сабады. Вырашыў яго знайсці. Я меркаваў, што цяпер гэта адзіны бяспечны шлях, каб даведацца нешта пра сваіх супольнікаў. Я думаў, што калі спытаю ў некалькіх цырульнях пра Сабадавага брата, то даведаюся, дзе ён жыве, альбо дзе працуе. Сапраўды, я лёгка даведаўся, што брат Сабады працуе на Зарэччы. Знайшоў месца, якое мне паведамілі, і ўвайшоў сярэдзіну. Убачыў там Сабадавага брата і павітаўся з ім, як з даўнім знаёмым. Але я не мог гаварыць свабодна, бо там быў яшчэ адзін цырульнік. Я сеў у фатэль перад люстрам і папрасіў мяне пастрыгчы. Крыху здзіўлены і нават занепакоены, ён узяўся за працу. Відавочна, яму перадаўся мой настрой, і ён зразумеў, што я шукаў яго па важнай прычыне. Я выбраў зручны момант і спытаў: «Калі апошні раз вы бачылі брата?» 3 дні таму. Вы не жывеце разам? Не. А ў чым рэч? Ці можаце вы сысці раней з працы? Справа вельмі важная, трэба пагутарыць. Неўзабаве ішлі мы разам у напрамку вуліцы Нямецкай. З нашай размовы я зрабіў выснову, што цырульнік не ведае дакладна пра падробкі і продаж намі фальшывых чэкаў. Таму і я не пасвячаў дэталёва яго ў гэтыя справы. Сказаў толькі, што ўчора падчас адной з нашых акцый яго брат знік без следу, і я не магу яго знайсці. Няма таксама нашага супольніка. Я баяўся, што іх арыштавалі. Цырульнік пайшоў сам у дом, у якім яго брат здымаў пакой. Там ён даведаўся, што гэтага жыхара не было ў доме 3-й дзень. Гэтая навіна яшчэ больш мяне занепакоіла.
І тады ў мяне з'явілася думка, што трэба выехаць на нейкі час з Вільні, а пасля вярнуцца і асцярожна даведацца, што сталася з маімі супольнікамі. У мяне былі грошы, якіх я не хацеў з сабою вазіць, але не меў дзе бяспечна схаваць. Я звярнуўся да цырульніка. Ці не возьмеце грошы, якія належаць вашаму брату і яго супольніку? Брат, напэўна, з'явіцца ў вас, і тады вы яму аддасце іх. Вы збіраецеся з'ехаць адсюль? Спытаў цырульнік. Не, але не буду больш яго шукаць. Добра, калі дасце сёння яго грошы, дык заўтра пайду да яго. Не, лепей да яго не хадзіце. Ён жа ведае, дзе вы жывеце, і сам вас знойдзе. Так будзе больш бяспечна, бо я не ведаю, што з ім сталася. Я не хацеў, каб цырульнік ведаў, дзе я цяпер жыву. Пакінуў яго ў скверы, каб ён мяне там пачакаў, і хутка пайшоў дадому. За паўгадзіны я прынёс грошы і перадаў іх цырульніку. Са здзіўленнем і як бы са страхам ён узяў тоўсты пакунак. Ці гэта ўсё грошы? Так, 2 мільёны. Мільён для вашага брата і мільён для нашага супольніка. Я заўважыў, што цырульнік напалоханы. Напэўна, гэтая сума падалася яму велічэзнаю. Яго ўразілі не самыя грошы, але тое, што мы здолелі зарабіць іх за кароткі час. Я сказаў яму, што спяшаюся, бо маю шмат невырашаных спраў. Як я ўбачу брата, што трэба яму сказаць? Скажыце яму, што я ўзяў сваю частку і аддаю тую, якая яму і нашаму супольніку належыць. А дзе ён мог бы вас убачыць? Як дамовіліся, дзе заўсёды. Мы развіталіся, я ўздыхнуў з палёгкаю, бо больш не трэба было хвалявацца аб чужых грашах. Я мог цяпер пасля знікнення маіх супольнікаў рабіць тое, што мне падабаецца. Свае абавязкі адносна іх я выканаў і пачуваўся вольным. Пайшоў у напрамку цукерні чырвонага штралаў. Я хацеў цяпер пабачыцца з Колькам. Я ведаў, што ў гэты час яго там абавязкова застану. У більярдную я ўвайшоў толькі тады, калі пасля доўгага назірання праз прычыненыя дзверы пераканаўся, што ў зале няма агентаў следчай службы. Я ведаў многіх з іх, і яны мяне ведалі, як заўсёдніка установаў гэткага роду. Зразумела, следчая служба мела і тут сваіх інфарматараў, але яны не былі для мяне цяпер небяспечнымі. Затое я ведаў, што трэба асцерагацца ціхароў. Колькі ў більярднай іх было? Я спытаў пра яго ў заўзятараў і маркёра, але ніхто не бачыў яго тутака некалькі дзён. Я падумаў, што мне зусім не шансуе, бо я страчваю патрэбных мне людзей. Вырашыў пайсці дадому да сябра і спытаць пра яго. Я не хацеў паведамляць яму пра свае клопаты, але хацеў перад ад'ездам пагутарыць з зычлівым для мяне чалавекам. Звычайна я пісаў да яго лісты, прызначаючы гадзіну і месца сустрэчы. Гэтым разам я пазваніў. Дзверы мне адчыніла старая жанчына. Вы да каго? Спытала. Прабачце, што непакою. Я заўтра ад'язджаю з Вільні і хачу пабачыць, вымавіў прозвішча Колькі. Ці ён дома? Так, але цяжка хворы. Хворы? Што з ім? Яго быў крывацёк. Цяпер ён вельмі аслаблены, ляжыць у ложку. Ці магу яго пабачыць? Спытаю, як ваша прозвішча. Скажаце, што гэта сябра Міхал з Менску. Старая адышла. Я чакаў яе ў вітальні. Неўзабаве яна вярнулася і сказала: «Хадземце за мною». Я ўвайшоў у малы пакойчык, які амаль напалову займаў шырокі ложак. Ля вакна быў начны столік, на ім стаялі пуздрэлкі з лекамі і шклянка. Крыху бліжэй да ложка стаяў табурэт, а на ім міска вады, у якой плавалі кавалкі лёду. Колька ляжаў у ложку, ён пазіраў на мяне з усмешкай, але твар у яго быў вельмі замучаны. Вакол вачэй ляглі чорныя цені. Ён паказаў мне на крэсла. «Сядай», — сказаў ён ціха. «Можа, табе нельга размаўляць?» — спытаў я. «Не, можна. Ужо лепей. Што з табою?» «2 крывацёкі, лёгкая. Адзін учора ранкам, але малы. А сёння зрана моцны». «Быў доктар?» «Так. Даў 2 уколы вапны ў жылу, загадаў ляжаць, нельга піць нічога гарачага, лыкаю лёд, раблю халодныя кампрэсы.
Можа, табе цяжка гаварыць, зараз я пайду і вярнуся да цябе заўтра. Не, добра, што ты прыйшоў. У цябе слабы голас. Гэта агульнае аслабленне, але крывацёку не будзе. Ад чаго цеча крыві? У мяне залечаныя сухоты. Цяпер нешта там навалілася, такое жыццё. Не дасыпаю, слабаем, гуляю таксама, у пыле, дыме, задуха. Што сказаў лекар? Ехаць у санаторыю і там лячыцца. Найлепей у Закапаны. Паедзеш? Куды там? За што? Нядаўна ты меў амаль 150 тысяч. Меў, але колькі быў вінен. Всё сплаціў, засталося мне 20 тысяч. З гэтым далёка не паедзеш. Як доўга табе трэба заставацца ў санаторыі? Не ведаю, можа 3 месяцы, можа паўгоду. Лекар не сказаў? Сказаў толькі, што трэба абавязкова ехаць. Я знайду для цябе грошы. Колькі трэба? Не ведаю, сама мала 100 тысяч. Я не затрымаўся ў колькі, каб не мучыць яго размоваю. Зрэшты, было ўжо позна. Я пайшоў дадому ў цэнтры і пералічыў свае грошы. Мне было больш за 1 300 000 марак. У бібліятэцы было схавана яшчэ 800 тысяч. Я меркаваў, што павінен неадкладна дапамагчы Кольку. Ён быў для мяне добры і шчодры. Акрамя таго, ён даў мне долю з тых грошай, якія забралі ў п'янага карася. Грошы, схаваныя ў бібліятэцы, я не думаў забіраць, бо схованка была вельмі добрая. Затое з грошай пры сабе надлічыў 400 тысяч і загарнуў у паперу. Пасля лёг спаць, але доўга не мог перапыніць вір думак. Я канчаткова вырашыў, што ранкам з'еду з Вільні. Я паводзіў сябе так, быццам мяне шукала паліцыя. Ішоў асцярожна, вуліцамі, уважліва аглядаючы ходнікі перад сабою. Калі ў пэўным месцы я заўважыў вядомага мне агента следчай службы, я пайшоў у парадны ўваход камяніцы і пачакаў, пакуль той не пройдзе. Найперш пайшоў у краму і купіў добрае, цёплае восеньскае паліто. Яно было лёгкае, але магло замяніць зімовае. Пасля купіў капелюш, я звычайна хадзіў у гарнітуры і спартовай кепі. Цяпер капелюш і восеньскае паліто змянілі мой выгляд. Пасля я пайшоў да Колькі, заспеў яго ў ложку. Мне падалося, што сёння сябар выглядае лепш. Сказаў яму пра гэта. «Пачуваюся лепей», — сказаў сябра. «Уночы я добра спаў і ранкам мог з'есці лёгкі сняданак. Быў лекар. Забараніў піць гарачыя напоі». «Што яшчэ?» — сказаў лекар. «Што я павінен лячыцца, і ўжо цяпер. Я прынёс табе грошы, але дай мне слова, што паедзеш у Закапаны». Колька з удзячнасцю пазіраў на мяне. Але ён не думаў, што сума будзе вялікая. Відаць, ён меркаваў, што я дам яму некалькі дзясяткаў тысяч. Тады я сказаў: «Прынёс табе 400 тысяч. Гэтага хіба хопіць табе нават на паўгоду». «Нават на год». «Дык паедзеш?» «Ну, ясна. Але што будзе з гэтымі грашыма? Як ты сабе дасі рады? Пра мяне не клапаціся. У мяне яшчэ шмат. А ты павінен ратаваць здароўе і жыццё», — сказаў Колька. Крывацёк быў вельмі небяспечны. Я сказаў сябру, што адчуваю для сябе тут пагрозу і хачу на пэўны час з'ехаць з Вільні. Ён спытаў мяне, ці буду я праязджаць праз Баранавічы. Ён збіраўся даць мне адрас майго сябра Паўла, з якім я сябраваў у дзяцінстве. Колька абяцаў мне, што як толькі здолее ўстаць з ложка і лекар дазволіць яму падарожжа, паедзе ў Закапаны. Мы развіталіся. Мне прыйшло да галавы, што можа здарыцца, што я ўжо не хутка вярнуся ў Вільню і збіраўся захаваць свой пакой у Жубжынскай і заплаціць плату за кватэру за год. Я не хацеў, аднак, ісці да гаспадыні, бо яна абавязкова выпытвала б мяне, чаму я хачу заплаціць за такі вялікі тэрмін. Акрамя таго, я наогул не хацеў паказвацца ёй на вочы. Пасля развагаў я пастанавіў пайсці да Равенскага праз яго фасадныя дзверы з іншага боку дому і пакінуць яму грошы на вырашэнне справы, калі я не вярнуся ў Вільню да канца году. Я адлічыў 6 000 марак, паклаў іх у каперту і накіраваўся дадому Жубжынскай. Я дапускаў, што не застану старога ў хаце.
У такім разе я збіраўся напісаць яму на каперце, для якой мэты прызначаныя грошы, і ўкінуць яго ў скрынку для лістоў каля яго дзвярэй. Я затрымаўся каля кватэры Равенскага і пазваніў. Усярэдзіне было ціха. Пазваніў ізноў. Доўга чакаў, хацеў ужо пачаць пісаць на канверце, але пачуў усярэдзіне гук адчынення дзвярэй. Неўзабаве разнёсся раззлаваны голас Алены. «Хто там?» «Я, Михаил, сусед з бібліятэкі». Дзверы адчыніліся, убачыў Алену ў доўгім ванным халаце і пантофлях на босую нагу. Канцы яе валасоў на галаве былі мокрыя. «Вы акурат у пару пазванілі, калі я была ў ванне. Прабачце, калі ласка. Я думаў, што ваш бацька дома. Маю да яго просьбу. А зараз з'язджаю. У Парыж?» Іранічна прыжмурыла вочы Алена. «Не, некуды ў Польшчу». «Некуды? Ну, заходзьце». Я ўвайшоў у паўцёмны перадпакой. Алена ўключыла святло. «У чым рэч?» – спытала яна. Я выняў з кішэні капер з грашыма. Я хацеў папрасіць вашага бацьку, калі не вярнуся да Новага году, заплаціць пані Жубжынскай за мой пакой за наступны год. Яна бярэ з мяне 500 марак за месяц». «Дзякуючы духам?» «Так, аднаму духу, вельмі лютаму. Тут у каперце грошы. Я хачу, зразумела, пакінуць бібліятэку надалей для сябе». «Вы яе вельмі любіце». «Вельмі люблю». «Добра, я зраблю гэта. Добрай дарогі». Она ўзяла каперт і адчыніла дзверы. Я выйшаў на лесвічную клетку. «Падзякуйце свайму бацьку ад майго імя. Я папрашу яму сказаць, што вельмі ўдзячны за ўсё. Абавязкова скажу. І прашу бібліятэкаю карыстацца свабодна. Яна будзе заўсёды зачыненая, бо ключ я бяру з сабою». «Добра, да пабачэння. Пачакайце. Вам нешта ад мяне належыць». Алена зрабіла крок на лесвічную клетку, паперла далонь на маё плячо і хутка пацалавала мяне ў вусны. Пасля яна падалася назад і грымнула дзвярыма. Я стаяў збянтэжаны, на губах адчуваў пацалунак Алены, а на твары дотык яе валасоў. Шчокі ў мяне пачалі палаць. За дзвярыма не было ніводнага руху. Можа, яна стаіць з другога боку і таксама слухае. Мне карцела пазваніць у дзверы, але я не прыдумаў навошта. Я сышоў сходамі ўніз. Я ішоў паволі і так асцярожна, быццам бы нёс у руках поўную шкалянку вады. Не вады. Віна альбо расы з кветак. Нечага вельмі дарагога.